любыя аналогіі ў палітыцы, у гісторыі, яны вельмі такія ўмоўныя. Проста Кыргызстан і Беларусь гэта розныя краіны. Найперш я б звярнуў увагу, што палітычная сістэма Кыргызстана значна больш дэмакратычная, чым беларуская. Там ёсць выбары, хоць і з некімі парушэннямі, як гэта адбылося, мусіць цяпер. Беларусі выбараў няма. У Кыргызстане ёсць апазіцыя ў парламенце, ёсць апазіцыйныя партыі, якія на дэмакратычных выбарах праходзяць у парламент, у мясцовыя органы ўлады. У нас гэтага нічога няма. У нас парламент і іншыя органы ўлады стэрыльныя, і ўвогуле у палітычнай сістэме Беларусі ўвогуле няма ніякіх апанентаў, ніякіх прадстаўнікоў апазіцыі. Затым, што вельмі важна, у Кыргызстане ёсць вялікі раскол, вялікі падзел краіны на такія этнакультурныя супольнасці. Там даўні падзел на поўнач і поўдзень. Можна гэта назваць кланамі, можна этнакультурнымі супольнасцямі, але гэты раскол, ён мае выразны вынік у палітыцы. То бок там увесь час дзеля падтрымання стабільнасці патрэбен баланс між паўночнымі і паўднёвымі прадстаўнікамі. І гэты баланс, як правіла, захоўваецца. І калі гэты баланс парушаецца, гэта адразу выклікае вялізны катаклізм. Вось. Гэта вельмі адрознівае сітуацыю ад Беларусі, дзе няма такіх этнакультурных падзелаў, няма рэгіянальных падзелаў, няма нейкіх алігархаў, якія б маглі прадстаўляць некую палітычную сілу. Беларускі палітычны рэжым вельмі моцна кансалідаваны. І тут няма ніякага контроля з боку грамадства. То бок беларускія дзяржаўныя інстытуты не падкантрольныя, не падсправаздачныя грамадству, не выбіраюцца грамадствам. І вось гэтым прынцыповая розніца. Паколькі дзяржаўныя інстытуты Кыргызстана даволі моцна залежаць ад грамадства, то вось гэты ціск з боку вуліцы вельмі хутка прывёў да таго, што улады адступілі, і частка сілавікоў перайшоў на бок пратэстоўцаў. У Беларусі гэта цяжка ўявіць, бо уплыў беларускага грамадства на палітычныя інстытуты, на дзяржаўныя інстытуты фактычна мінімальны. А беларускія дзяржаўныя інстытуты ніяк не залежаць ад грамадства. І таму спробы маральна-псіхалагічнага ціску на дзяржаўныя інстытуты з патрабаваннямі некім, каб яны там ці перайшлі на бок народа, ці каб нейкі раскол адбыўся, не далі патрэбнага выніку. Менавіта па гэтай прычыне. І у гэтым прынцыповае адрозненне беларускай сітуацыі ад кіргізскай. Што тычыцца таго, што мы маем на сённяшні дзень? Мы маем на сённяшні дзень востры палітычны крызіс, процістаянне паміж грамадствам і ўладай. Гэта процістаянне зайшло ў сітуацыю некага пата, некай раўнавагі сілаў, і пакуль выйсця з гэтай раўнавагі не бачна. Александр Лукашенко катэгарычна адмаўляецца ісці на некія саступкі грамадству, адмаўляецца уступаць у дыялог з грамадствам, а стаўку робіць на голую сілу, на тое, каб жорстка падавіць, і спадзеў на тое, што пасля таго, як гэты сілавы сцэнарый будзе выкананы, то краіна вернецца на паўгады назад у сітуацыю, калі сапраўды была такая стабільнасць і ніякіх такіх катаклізмаў, забурэнняў у краіне не было. Але мне падаецца, што гэта трохі ілюзія, бо адбылася такая
рэч, вельмі моцна ўплываючая на сітуацыю ў Беларусі за гэты час. У краіне створана грамадзянская супольнасць. У краіне створана структуры грамадзянскай супольнасці, створана інфраструктура пратэсту. Гэта і тэлеграм-каналы, гэта стварэнне нейкіх суполак у рэгіёнах, у дамах, у мікрараёнах, і адпаведна стварэнне чатаў вось гэтых мясцовых суполак, іх ужо дзясяткі. Гэта значыць, што ў нейкі патрэбны момант гэта грамадзянская супольнасць можа вельмі хутка мабілізавацца. Таго, чаго не было раней. І калі раней рэжыму супрацьстаяла апазіцыя, якая абапіралася на меншасць грамадства, то цяпер рэжым мае сітуацыю з большасцю грамадства, якое выступае супраць яго. І таму цяпер любы нечаканы фактар можа выклікаць зноў выбух пратэсту, нават калі цяпер вось праз нейкі час яго удасца задушыць. Скажам, цяпер любыя электаральныя кампаніі ўжо не будуць такімі, як раней. Нават мясцовыя выбары, нават вот этот рэферэндум пра канстытуцыю, пра які Лукашенко казаў, гэта будзе вялізнае выпрабаванне для палітычнай сістэмы, для дзяржаўных інстытутаў. Вось, гэта будзе паўтарэнне ў значнай ступені таго, што было падчас гэтых прэзідэнцкіх выбараў. То бок той краіны, якая была паўгады таму, ужо няма. І мне падаецца, што Лукашенко пакуль гэтага не разумее. То бок, акрамя таго, мы зараз не кажам пра сітуацыю в эканоміцы, таму што сёння Лукашенко, спрабуючы перамагчы сваіх апанентаў, фактычна разбурае эканоміку. Разбурае не толькі тым, што пераслед робіцца палітычны тых бізнес-структур, якія выявілі сваю нелаяльнасць да існага рэжыму, але і тое, што в краіне фактычна знішчана сістэма правасуддзя. Яна і была, ледь-ледь існавала. А сёння ўвогуле мы бачым, што ў краіне не працуюць ніякія законы. Вось. І ў такіх умовах, у такім бізнес-клімаце бізнес існаваць не можа. Вось. І таму на парозе даволі вялікія эканамічныя праблемы, якія могуць выклікаць сацыяльныя наступствы, а з сацыяльных наступстваў зноў можа выліцца ўжо палітычны пратэст. Вось. І вось гэтая канстытуцыйная рэформа, якую нібыта абвесціў, якую нават яшчэ не абвесціў Лукашенко, яна ніяк не здымае гэтыя праблемы, яна ніяк не вырашае таго палітычнага крызісу, у які трапіла Беларусь. Вось. Таму што да гэтай канстытуцыйнай рэформы ніяк не далучана беларускае грамадства. Лукашенко спрабуе сам з сабою вырашыць, падрыхтаваць новую канстытуцыю, і сам для сябе яе прыняць. Вось. А прычым тут увогуле грамадства, прычым тут увогуле беларускі народ, якое дачыненне гэта канстытуцыйная рэформа мае да беларускага народу, да патрабаванняў яго, да тых праблем, якія выклікалі палітычны крызіс. То бок гэта ўвогуле гаворка не пра тое. Гэта ўвогуле гаворка, што называецца міма касы. Гэта спроба пераключыць увагу грамадства на некую бурбалку, якая сёння мала хвалюе грамадства. Калі б Лукашенко сказаў, што канстытуцыю прымаем за 3 месяцы, а яшчэ праз 3 месяцы новыя прэзідэнцкія выбары, тады, магчыма, гэта быў бы нейкі кампраміс, на які грамадства, магчыма, і пагадзілася. А ў сённяшнім варыянце гэта гаворка ні пра што. І
Прычым пакуль што Лукашенко ж нічога не аб'явіў пра гэту канстытуцыйную рэформу. Я думаю, што беларусы працягваюць пратэставаць і, уласна кажучы, гэта адзінае, што ім застаецца. Праблема ж у тым, што ў краіне няма ніякіх пляцовак для дыялогу, ніякіх пляцовак для перамоваў і няма ніякай пляцоўкі для рэальнага абмеркавання той самай канстытуцыі. То бок у іх проста няма іншага выйсця, як выходзіць на вуліцу, вось і ўсё. У гэтым праблема. То бок, ну вось, гэта такая глыбокая, сапраўды сістэмная праблема. Большасць беларускага грамадства не мае ніякіх магчымасцей уплываць на палітыку, на палітычную сістэму, на прыняццё палітычных рашэнняў. І ўлада не робіць ніякіх спробаў, некія каналы, некія механізмы для такога уплыву з боку грамадства стварыць. Таму у беларусаў проста няма ніякіх іншых варыянтаў, як пратэставаць.